Вітаю вас! У эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». На працягу гадзіны падводзім вынікі тыдня. З шэрагу падзей мы абмяркоўваем тое, што важна ведаць і да чаго неабходна пачуць кампетэнтны каментарый. Асноўныя навіны вам прадставяць нашы корэспандэнты і я, Ольга Шмаргун. Вытворца, прадпрымальнік, пакупнік. Чаму гэты ланцужок не працуе на практыцы, кіраўнік вобласці спрабаваў разабрацца разам з прадстаўнікамі айчынных прадпрыемстваў лёгкай прамысловасці і малога бізнесу. В этом году у нас продано уже с сегодняшним объектом 6 объектов недвижимости на общую сумму 1,4 миллиарда рублей. У Віцебску заключили сделку пятигоддзя. Будынак былой вячэрняй школы, помнік архітэктуры, прададзены амаль за $500 000. Новый уласник пачне с глобальной реконструкции. Вот эти услуги увеличили жировку, так называемую, на 1100. Аплачваць камунальныя паслугі будзем па-новаму. Жыроўкі змяняюць звыклы фармат. Абслугоўванне ліфта, уборка пад'ездаў і асвятленне месцаў агульнага карыстання вынесены ў асобныя пункты. Эфектыўнае супрацоўніцтва айчынных прадпрыемстваў лёгкай прамысловасці і прадстаўнікоў малога бізнесу абмяркоўвалі на гэтым тыдні ў канцэрне «Беллегпрам» і ва ўсіх рэгіёнах Беларусі. У Віцебску пляцоўкай для адкрытага дыялогу стала швейнае прадпрыемства. Якую выгаду пакупнікам можа прынесці супрацоўніцтва індывідуальных прадпрымальнікаў і айчынных вытворцаў, высвятляла Інна Кірыенкава. Пашырэнне рынкаў збыту і рэалізацыя прадукцыі на выгадных умовах – галоўны клопат айчынных вытворцаў. І тут зусім не важна, з якімі гандлёвымі суб'ектамі супрацоўнічаць. У Віцебска ГЗІ заключана больш за 200 дагавораў на рэалізацыю сваёй прадукцыі, у тым ліку і на расійскі рынак. Сёлета мяркуюць прадаваць і ў Польшчу. Наладзілі супрацоўніцтва з індывідуальнымі прадпрымальнікамі. Летась ім рэалізавалі тавараў на суму каля 900 мільёнаў рублёў, што амаль утрая больш, чым у 2014 годзе. І гэты паказчык можа быць значна вышэйшы, калі б самі прадпрымальнікі праяўлялі больш актыўнасці. Мы можем принимать заказы от предпринимателей, начиная от 40-20 единиц. Мы даже пошли на это разработки малых серий, малых коллекций и чисто по их заказам. Мы можем принимать заказы и из их материалов. Між тым, цанавы фактор нярэдка з'яўляецца стрымліваючым при рэалізацыі айчыннага тавару на рынку. И не только. Хотелось бы более современных моделей, потому что модели немножко отстали. То есть либо повторяются из года в год одни и те же. Ткани натуральные, потому что вот трогаю некоторые платья, здесь джемпера, синтетика. Хочется хлопок, шерсть, люди просят. Вытворцы зрабілі стаўку на якасць. У іх ліку Аршанскі світанак, буйное прадпрыемства па выпуску дзіцячага адзення. З індывідуальнымі прадпрымальнікамі працуюць ужо другі год і даволі паспяхова. Первоначально, конечно, продукцию брали очень осторожно, но потом уже повторное обращение и третий, четвертый раз люди, отработав несколько сезонов на нашей продукции, приезжают сами, даже резервируют ее заранее, те модели, которые им интересны. Аднак далёка не ўсе прамыслоўцы сёння гатовы працаваць з прадпрымальніцкімі структурамі. Апошнія таксама не спяшаюцца браць на рэалізацыю беларускую прадукцыю. Маўляў, рызыка вялікая, паколькі вытворцы не прадастаўляюць адтэрміноўкі плацяжоў. На сегодняшний день, я имею даже в Москве, возможность у постоянных своих поставщиков брать товар со срочкой платежа и с возможностью даже возврата. То, что белорусский производитель нам не может никак на сегодняшний день предоставить. Як быць з таварам, які не карыстаецца попытам у пакупніка? І што рабіць прадпрымальніку, які ўзяў яго на рэалізацыю? Задаўся пытаннем і кіраўнік вобласці. Значит, его надо или уценить 2 раза, или 3 раза. Тут же у вас должна быть нормативная база для этого готова. То есть не просто положить на склад. Неабходна знаходзіць кампраміс. Кіраўніцтва канцэрна «Беллегпрам» гатова прапанаваць самыя розныя формы работы з прадпрымальніцкімі структурамі. Можно работать, заказывая продукцию через наши оптовые базы, через оптовые или мелкооптовые склады предприятий, через интернет. Конечно, наши организации заинтересованы в том числе в развитии франчайзингового партнерства, то есть любые формы. І тут інтарэс павінен быць узаемавыгадны. І толькі так можна будзе дабіцца ўзаемаразумення і плённага супрацоўніцтва. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Віцебск.
Гандаль не адзіны напрамак развіцця прыватнага бізнесу. У стварэнні новых вытворчасцяў павінна быць зацікаўлена не толькі дзяржава, але і прадпрымальнікі. Новае прадпрыемства па перапрацоўцы дробна-таварнай драўніны з'явілася ў Бешанковічах. Яго заснавальнік літоўская кампанія. Штомесяц плануецца выпускаць да 600 кубічных метраў піламатэрыялаў. Уся прадукцыя будзе пастаўляцца на экспарт. Вытворчасць безадходная, апілкі пойдуць на патрэбы мясцовай птушкафабрыкі, а шчапа будзе выкарыстоўвацца для ацяплення жыллёвага фонду райцэнтра. Новае прадпрыемства зараз арандуе плошчы, але збіраецца выкупіць некалькі памяшканняў для наладжвання поўнага цыклу вытворчасці. На это предприятие у нас работает 13 человек. В основном мы занимаемся в данный момент восстановительными работами полуразрушенных зданий, которые были непригодны для эксплуатации. Ждем поставки оборудования, которое в ближайшее время прибудет из Литвы, и будем восстанавливать. Ну и, скорее всего, еще будет пополнение наших рабочих кадров. На работу мы берем именно местное население. На перспективу мы планируем в данный момент где-то до 25 рабочих мест, но ближе к лету, когда будем выпускать европоддоны, там еще человек 10-12 где-то будет у нас дополнено. Пакуль гэта адзінае прадпрыемства ў Беларусі такога кшталту. Аб'ём заяўленых інвестыцый складае каля 4,5 мільярдаў рублёў. Сыравіну для вытворчасці будуць пастаўляць лясгасы з усёй вобласці. Сёлета ў вобласці неабходна стварыць не менш за 200 новых прадпрыемстваў. Пра гэта заявіў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Падчас урачыстай цырымоніі ўшанавання ўладальнікаў ганаровага звання «Чалавек года Віцебшчыны». Патрэбна захоўваць і нарошчваць патэнцыял малога і сярэдняга бізнесу, ствараць працоўныя месцы, асабліва ў малых гарадах і сельскай мясцовасці. Упершыню ў Беларусі пачаўся выпуск фруктовых сокаў прамога адціскання. Першапраходцам стаў Талачынскі кансервавы завод. Пра новыя тэхналогіі, якія спрыяюць эканамічнаму росту, наш корэспандэнт Юлія Дубро. Уласная база сыравіны, прафесійныя кадры, сучаснае высокатэхналагічнае абсталяванне. Сёння на Талачынскім кансервавым заводзе пачалі выпускаць сокі прамога адціскання. Такіх у Беларусі яшчэ ніхто не рабіў. Пад гандлёвай маркай «Фрута-крута» талачынскі вітамінавы напой ужо ў продажы. Процесс весь производства автоматизирован. Работают в цеху только 7 человек. Производством управляет оператор и технолог, который вводит рецептуры. Якасць соку талачынцы гарантуюць, садавіну вырасцілі самі. Плошча прамысловага саду талачынскага завода больш за 500 гектараў. Тут і яблыні, і парэчка, і рабіна, і маліна. Тэхнолагі прадпрыемства ўжо распрацавалі рэцэптуру некалькіх відаў сокаў, а прамое адцісканне дазваляе захаваць усе карысныя ўласцівасці садавіны і ягад. Сок прямого отжима – это сок без добавления воды, без добавления сахара, экологически чистый, одни витамины в упаковке, можно сказать. Запуск цеха по разліву сокаў яшчэ адзін этап маштабнай мадэрнізацыі, якая вялася на працягу апошніх 6 гадоў. Созданы современнейшие технологии и оборудование по хранению картофеля на 24 тысячи, это с программным обеспечением хранения. Это современное хранилище для фруктов, плодов. Сегодня Витебск знает качество наших яблок. Ну и мы сегодня вводом этого предприятия по производству соков практически обеспечиваем переработку произведенного своего сырья. 2015 год стаў паспяховым для талачынскага кансервавага завода па многіх паказчыках. Вытворчасць збожжа ўзрасла на 50%. У два сховішчы было закладзена амаль 3000 тонн яблыкаў. Багаты ўраджай бульбы забяспечыў 40% валавога збору ўсёй вобласці. Прадпрыемства пастаўляе другі хлеб і на айчынны рынок, і на экспарт. С 25 тысяч реализованного картофеля 24 тысячи пошло на Россию, Сербию, Молдавию. Вот. И виноматериалы, вино тоже самое, пошло на Россию также с высокой рентабельностью, понимаете? Крахмал туда же ушел, ну и часть фруктов туда уходит, ягода туда уходит. Шматпрофільная вытворчасць разом з новыми тэхналогіямі далі добры эканамічны эффект. Я очень доволен 2015 годом, который мы завершили с 18 миллиардами прибыли, 12% рентабельности по реализации, 7% по продажам.
Наступным крокам у развіцці талачынскага кансервавага завода стане стварэнне новай для Беларусі вытворчасці бульбы фры. Юлія Дубро, Леонид Табола, навіны Талачын. У Беларусі зарэгістраваны будаўнічы холдынг. У яго ўвайшлі 18 прадпрыемстваў з агульнай колькасцю работнікаў каля 35 тысяч чалавек. У іх ліку і Новополацкі нафтазавод-монтаж. Стварэнне холдынгу будзе садзейнічаць развіццю экспарту будаўнічых паслуг і забяспечыць удзел беларускіх арганізацый у конкурсных таргах за мяжой. Дзве буйнейшыя ў Беларусі гідраэлектрастанцыі на заходняй Двіне здадуць да 2019 года. Пра гэта паведамілі ў Міністэрстве энергетыкі Беларусі. Полацкую ГЭС магутнасцю каля 22 мегаватт плануецца ўвесці ў эксплуатацыю ў 2017. Віцебскую магутнасцю 40 мегаватт у 2018 годзе. Зараз самай буйной у краіне з'яўляецца Гродзенская гідраэлектрастанцыя, пабудаваная па дзяржаўнай праграме будаўніцтва ГЭС. Будынак былой вячэрняй школы, помнік архітэктуры, прададзены ў Віцебску больш за 9,5 мільярдаў рублёў. За апошнія 5 гадоў гэта самая буйная здзелка на рынку нерухомасці в обласці. Наша здымачная група даведалася, каму і для чаго спатрэбілася былая школа і што атрымае бюджэт ад здзелкі пяцігодкі. Трохпавярховы будынак, дарэвалюцыйная забудова ў самым цэнтры Віцебска, непадалёк ад плошчы Перамогі. Раней тут была вячэрняя школа, апошнія некалькі гадоў помнік архітэктуры пуставаў. Яго кошт на аўкцыёне амаль $500 000 не дадаваў аптымізму супрацоўнікам фонду «Віцебскабылмаёмасць». Лоты з такой высокай цаной, як правіла, не прадаюцца з першай спробы. Нават самыя нецярплівыя пакупнікі чакаюць паўторных аўкцыёнаў з паніжэннем пачатковай цаны. Аднак на гэты раз сцэнарый змяніўся, і жадаючы набыць нятанны дом у цэнтры города объявился одразу. В соответствии с законодательством мы объявляем аукцион несостоявшимся и предлагаем вам приобрести указанный объект по цене, увеличенной на 5%. Вы согласны? О чем мы составляем протокол. Новым уладальнікам помніка архітэктуры стала віцебская кампанія. Яе прадстаўнік ад каментарыю адмовіўся, аднак па-за кадрам расказаў, што ў планах глобальная рэканструкцыя будынку пад офісны цэнтр. Фірма таксама атрымала права арэнды зямельнага участка на 25 гадоў, а яшчэ ў склад лота ўваходзілі шматгадовыя зялёныя насаджэнні, канкрэтна 2 ліпы і 2 клёны. За ўсё гэта пакупнік заплаціў больш за 9,5 мільярдаў рублёў. Спецыялісты фонду «Віцебскабылмаёмасць» тут жа падлічылі. Настолькі буйной здзелкі у іх не было апошнія гадоў 5. По прошлому году у нас было продано 76 объектов на сумму более 19,2 миллиарда рублей. Самые крупные объекты это у нас были здание бывшего кинотеатра «Бригантина» и здание по улице Комсомольской. То есть самые крупные они по цене и так как бы по площади. В этом году у нас продано уже с сегодняшним объектом 6 объектов недвижимости на общую сумму 1,4 миллиарда рублей. При гэтым палова ад сумы продажу паступае ў бюджэт, і гэта адчувальныя фінансы. Па вопыту мінулых гадоў найбольшым попытам у пакупнікоў карыстаецца гарадская маёмасць. Аднак бывае і нерухомасць у раёнах выклікае ажыятаж. У працэсе таргоў кошт можа вырасці ў разы. І ўвогуле аўкцыёны рэч непрадказальная. Спрагназаваць папулярнасць таго ці іншага лота практычна немагчыма. Вось, напрыклад, былы клуб лётчыкаў на праспекце Чарняхоўскага таксама да рэвалюцыйнай забудовы. Спачатку яго планавалі знесці, а потым усё ж такі выставілі на аўкцыён крыху больш за 2 мільярды. Патэнцыйны пакупнік знайшоўся адразу, аднак перад самымі таргамі не з'явіўся на рэгістрацыю. Цяпер аб'ект будуць выстаўляць паўторна. У бліжэйшыя дні з малатка пойдуць яшчэ з дзясятак гарадскіх аб'ектаў, у тым ліку дом металістаў на вуліцы Энгельса і помнік архітэктуры на Дзімітрава. Ольга Шмаргун, Кирилл Кайсберг, Сергей Котаў. Навіны. Віцебск. У бліжэйшыя дні жыхары вобласці пачнуць атрымліваць новыя паведамленні аб аплаце за камунальныя паслугі. Змене фармату жыроўкі папярэднічаў указ прэзідэнта краіны пад нумарам 535 аб прадастаўленні жыллёва-камунальных паслуг. Цяпер абслугоўванне ліфтаў, уборка пад'ездаў і асвятленне месцаў агульнага карыстання вынесены з адзінага раней плацяжу тэхнічнае абслугоўванне. Пра новую эпоху ў сістэме аплаты паслуг ЖКГ раскажа Віктор Праліч. До конца гэтага года насельніцтва будзе кампенсаваць затраты на паслугі ЖКГ до 50%. У 2017 процент павялічыцца до 75%, а к пачатку 2019 усе затраты цалкам лягуць на плечы жыхароў.
Між іншим, уладальнікі кватэр ужо даўно папракалі камунальнікаў за тое, што сістэма аплаты жыллёва-камунальных паслуг павінна мець больш празрысты характар. Асабліва засакрэчаным, на думку жыхароў, быў радок тэхнічнае абслугоўванне. Указ номер 535 унёс змены ў фармат квітанцыі. З гэтага года прыйдзецца асобна плаціць за святло ў пад'ездзе і за ўборку ў ім. Шмат пытанняў выклікаў пункт аб аплаце за ліфт. Па новых правілах камунальнікі выставяць рахунак за яго тэхабслугоўванне і затрачаную электраэнергію. Ад усіх плацяжоў за ліфт вызвалены жыхары першых паверхаў. За техобслуживание лифтов будет происходить начисление согласно пропорционально занимаемой площади собственников квартиры. За электроэнергию, за движение лифтов будет производиться согласно числу прописанных в данной квартире. Закранули змены і ўборку пад'езду. Сума аплаты будзе залежаць ад памеру лесвічных клетак, пляцовак і наяўнасці смеццеправода. Аднак жыхары могуць наводзіць парадак і самастойна, альбо наняць спецыялізаваную фірму па свайму жаданню. Дарэчы, плата за ўборку прыдваровых тэрыторый увогуле знікне з жыроўкі. Согласно 535 указа, оплата за данный вид работ будет производиться из бюджета, из средств по благоустройству. Значит, по ЖСПК и товариществам данная работа будет оплачиваться за счет собственников, нанимателей жилых помещений. У разлікова-касавым цэнтры номер 4 Віцебска ўжо ваўсю рыхтуюцца выстаўляць сумы з улікам новых змяненняў по 535 указу. Толькі адсюль жыроўкі новага фармату разляцяцца амаль у 20 тысяч кватэр. Мы проанализировали уже некоторые начисления, взяли за основу двухкомнатную квартиру. Вот эти услуги увеличили жировку так называемую на 1100. Значит, хуже будет выглядеть картина, конечно, в квартирах, в которых никто не зарегистрирован. Там сумма где-то будет 1 300 000. Новы указ рэгулюе і яшчэ адзін цікавы момант. Цяпер разбітае шкло і размалёваныя сцены ў пад'ездах будуць аплошваць самі жыхары. Зрэшты, наколькі пацяжэе жыроўка будзе залежаць ад руплівасці кожнага з нас. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Жыроўкі з новымі графамі атрымаюць жыхары панелек у аграгарадку Студзёнка, хоць іх кватэры як у горадзе, але да гарадскога камфорту далёка. Свае дамы інакш як камунальным пеклам яны не называюць. Цэнтральнае ацяпленне даўно адсутнічае. Яго змянілі печы, стан якіх парушае правілы пажарнай бяспекі. У дадатак цэлы набор камунальных праблем. Сыры склеп, грыбок на сценах і шчыліны паміж плітамі. Людзі жывуць ці выжываюць? Такім пытаннем задаліся нашы корреспонденты и отправились по адресе проблемы. Сыро, ну так вы видите, что. А когда мороз, все стены белые. У кватэры Тамары Гребянцовай печ топіць 2 разы на дзень. Ад сырасці гэта не выратоўвае. Але больш з'едзеных грыбком сцен здзіўляе печка, якая размешчана на другім паверсе панельнага дома. Такія самаробныя абагравальныя шчыты тут у кожнай кватэры. Мы там все перекрыли, чтобы сюда дым не шел. Когда они начинают топить, весь запах сюда идет. Двухпавярховым панелькам у цэнтры аграгарадка Студзёнка менш за 30 гадоў. У 80-е яны лічыліся элітным жыллём з цэнтральным атапленнем. З часам кацельня выйшла са строю, разам з тым пайшло і цяпло з кватэр. Іншага выйсця, як пабудаваць печы, ў людзей не было. Да гэтай камунальнай бяды дадаўся і прасеўшы падмурак, шчыліны паміж бетоннымі плітамі і няспраўная каналізацыя. Эти плиты осели для того, чтобы весь дом не рухнул. Вот здесь столб стоит, с другой стороны еще один столб стоит. Это не сколько может выдержать вот это бревно, ну тонн 20-30 пусть. Но это ж воды набирается постоянно. Видите, какая получается нечистоты, вот где идут. 2 гады таму мясцовае сельгаспрадпрыемства перадала гэтыя дамы на баланс раённай ЖКГ. Камунальнікі запэўніваюць, што тады жыллё мела яшчэ больш жаласны выгляд. Мы тогда отремонтировали все кровли, отремонтировали подъезды, покрасили. И то, что жильцы должны делать сами, они это не делают. Не делают, не следят ни за подъездами, ни внутри. Регулярно сюды наведваюцца і супрацоўнікі МНС, правяраюць спраўнасць печнога атаплення. Некалькі разоў раённая ЖКГ атрымлівала прадпісанне з патрабаваннем ліквідаваць парушэнні супрацьпажарнай бяспеки. Проблему надо решать. Это не дело, когда на плитах перекрытия установлены самодельные печи. Газификация – это прерогатива Витебского облгаза. Район обращался. Здесь ближайший газопровод у нас находится порядка 8 километров.
Источнику финансирования пока в Белгазе средства не имеется. У газифікаваных аграгарадках, такія як Кокоўчына і Ходцы, праблема падобных панелек вырашана. У раённым лісце чакання газаправоду яшчэ застаюцца не менш за 20 дамоў, у тым ліку і двухпавярхоўкі ў Студзёнцы. Віктор Праліч, Ольга Маслоўская і Сергей Котаў. Навіны, Сенінскі раён. Так, гэта беларуская архітэктура. Выстава лепшых архітэктурных праектаў Беларусі па выніках мінулага года адкрылася ў арт-прасторы Цэнтра сучаснага мастацтва. Яе назва – своеасаблівы адказ арганізатараў на чаканае і непазбежнае здзіўленне наведвальнікаў. На экспазіцыі прадстаўлены работы пераможцаў 11-го нацыянальнага фестывалю архітэктуры «Мінск-2015», які праходзіў у сталіцы восенню мінулага года. Дарэчы, гэты форум меў незвычайны фармат. Упершыню праекты прэзентаваліся не ў памяшканні, а непасрэдна на вуліцах і плошчах горада. Міжнароднае журы абрала лепшыя. Гэта як ужо рэалізаваныя праекты, так і тыя, якія толькі плануецца ажыццявіць. Это знаковая подея для Витебска, потому что первый раз на таким уровне Союз архитекторов ладить такую выставу. Больше из этих проектов оживлены. Вот музей Великой Отечественной войны, жилые будинки, административные будинки, реставрация. На самой справе только несколько проектов. В основном это реализация. В основном это то, что уже оживлено. И мне было, когда ладили эту выставу, проходили тут, наведвальники просто заходили, это белорусская архитектура, и они удивлялись. Тому и у назву этой выставы мы вынесли, так, это белорусская архитектура. Это архитектура, можно так сказать, сучасного уровня. Да слова, Витебск – гэта першы пасля сталіцы горад, які ўбачыў лепшыя архітэктурныя праекты сучаснай Беларусі. У хуткім часе выстава будзе прадстаўлена і ў іншых абласных цэнтрах. Сапраўдны падарунак да пачатку семестра атрымалі студэнты юрыдычнага і спартыўна-педагагічнага факультэтаў Полацкага дзяржаўнага універсітэта. Новы вучэбна-лабараторны корпус адкрыўся ў пасёлку Міжрэчча пад Наваполацкам. Ён уключае ў сябе два будынкі, якія былі ўзведзеныя каля 20 гадоў таму па праекце элітнай школы. Іх перадала наваполацкае прадпрыемства «Нафтан». Супрацоўнікі універсітэта разам са студэнтамі літаральна за месяц правялі перапланіроўку памяшканняў і рамонтныя работы. Затрацілі больш за 10 мільярдаў рублёў уласных сродкаў. Вось што адзначыў па тэлефоне рэктар універсітэта Дмітрий Лазоўскі. Оборудован по самому последнему слову техники и современных требований к университету. И внешний вид этих корпусов, и месторасположение, маленькая Швейцария для студентов очень престижно. И для нашего университета это третья площадка, мы в Новополоцке, Полоцке коллегиуме, сейчас в поселке Междуречье. Городские власти очень помогли. Автопарк номер 6 организовал дополнительный автобус, чтобы студенты не ощущали оторванность и проблем не было с доставкой. Гэта ўжо трэцяя універсітэцкая пляцоўка ВНУ. У рэспубліцы аналагаў такому студэнцкаму гарадку няма. А вось віцебскія гімназісты стварылі сваё радыё. Сайт або газета сёння ёсць у любой школы, а вось радыёстанцыю трэба яшчэ пашукаць. Вучні віцебскай гімназіі нумар 1 кожную пятніцу ў эфіры. Яны зладзілі свой радыёпраект, прысвечаны году культуры. Першы выпуск зрабілі пра Владзіміра Мулявіна, якому сёлета споўнілася б 75 гадоў. У запісе новай праграмы паўдзельнічала і наш корэспандэнт Настасья Броўка. Елизавета Дозорцева марыць стаць дыджэем на радыё. Менавіта таму ў гуртку журналістыкі яна займаецца не першы год. У студзені гімназісты запустили спецыяльны праект. Радыёэфір на перапынках прысвечаны культуры. Все в классе слушают радио, все приходят после уроков на перемене, слушают его. Иногда выпуски записываю не только я, разные люди, да. И когда мои выпуски, потом ко мне подходит большинство одноклассников, говорят, хорошо сегодня записала, молодец. И педагоги-организаторы, учителя тоже говорят, что молодец, хорошо записала. Мне это очень приятно. На працягу года кожная перадача будзе распавядаць пра вядомых беларускіх пісьменнікаў, паэтаў і музыкаў. Зараз рыхтуецца праграма пра кампазітара Леаніда Захлеўнага.
И сегодня Леонид Захлебный остается востребованным композитором, но в то же время он находит свободное время для своих увлечений. Кожную пятницу на Великим Парапынку улучшать уже знакомые голосы. Пакуль радиоэфиром займаются старшеклассники, але у планах проект и с самыми маленькими гимназистами. Много ребят, которые к нам приходят, которые ищут материал, тщательно подбирают музыкальные композиции к радиопередачам, они планируют в дальнейшем стать ведущими телеоператорами, журналистами. Ребята все креативные, все творческие, а задумок много, они выбирают малоизвестные факты из жизни, биографии белорусских деятелей искусства и культуры, поэтому выпуски всегда сосредоточенные, интересные. У эфиры не только распавядаюць, але і разыгрываюць прызы. Кожная радыёперадача заканчивается пытаннем. Пераможца атрымлівае падарунак. Этот курс поможет нашим ребятам стать более не просто культурными с точки зрения этики, но поможет нашим ребятам понять, для чего нужна культура, для чего нужны эти наши традиции, национальные традиции, насколько это важно быть не разрушителем традиций, а быть созидателем истории. У гімназіі спадзяюцца, што радыёпраект прыцягне ўвагу школьнікаў да багатай культурнай спадчыны Беларусі, нават па завучэбнай праграмай. Настасья Броўка, Дмітрий Котаў, навіны Віцебск. Прафсаюзы ўмацоўваюць супрацоўніцтва з ветэранскай і маладзёжнай арганізацыямі. Упершыню ў вобласці падпісана трохбаковае пагадненне аб узаемадзеянні на бліжэйшыя 5 гадоў. На сумесным пасяджэнні прэзідыумаў абласнога аб'яднання прафсаюзаў, абласнога савета ветэранаў і грамадскага аб'яднання БРСМ прааналізаваны вынікі і акрэслены перспектывы работы па сацыяльнай абароне ветэранаў вайны і працы, грамадска-патрыятычным выхаванні моладзі. Раней гэтая работа вялася ў рамках двухбаковых пагадненняў. Зараз жа прафсаюзы, ветэранская і моладзевая арганізацыі аб'ядноўваюць свае намаганні ў рабоце па ажыццяўленні сацыяльнай падтрымкі і рэабілітацыі ветэранаў вайны і працы, павышэнню ўзроўню якасці іх жыцця. Был такой герой Советского Союза Мустафа Каримов. Он сказал в свое время: разбросанные камни остывают быстрее. Поэтому вот совместными усилиями, я думаю, мы будем делать все для того, чтобы наши ветераны и подвиг народа в Великой Отечественной войне не был забыт. Если мы, например, благоустраиваем воинские захоронения за счет волонтерского движения, то профсоюзы тоже активно включились в эту работу. И в прошлом году, например, с их участием и при их помощи были проведены серьезные работы на Успенской горке, в городе Витебске, где братское захоронение находится, и работы там сейчас продолжаются. Есть объекты в Витебской области, на которые в том числе и мы, и они направляют свои усилия. Например, это мемориальный комплекс «Прорыв» в Ушачском районе, где еще тоже предстоит большую работу сделать. С 8 апреля по 8 мая подразумевается месячник проведения, значит, памяти наших участников Великой Отечественной войны. Это оказание материальной помощи и моральной поддержки. Будет проведен этап областного конкурса «Не стареют душой ветераны». Сёння ў вобласці пражывае звыш 3500 ветэранаў і ўдзельнікаў Вялікай Айчыннай вайны. Як ніхто іншы, яны маюць патрэбу ў клопаце і ўвазе. Многае ўдалося, аднак не менш яшчэ трэба зрабіць па ўвекавечванні памяці былых абаронцаў Айчыны. Менавіта гэтыя аспекты адлюстраваныя ў трохбаковым пагадненні. Віцебшчына далучылася да рэспубліканскай акцыі «Тут жыве ветэран. Дзякуй за перамогу». Першую шыльду з такім надпісам прыстасавалі да дому сям'і франтавікоў Валянціна і Марыі Кур'яновіч. Ветэраны пражываюць пад Віцебскам у вёсцы Бабінавічы. Акрамя цёплых слоў і пажаданняў, ініцыятары акцыі, Беларускі фонд міру і Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі уручылі абаронцам Айчыны памятныя падарункі. Мы идем с орденами на митинг сюда. Приветствуют, все шапку снимают перед нами. Большое внимание. Народа. В общем, мы очень довольны, очень радостны. Радость нам и понимаете, и интерес в этом, и моральное, понимаете, отношение. Вот такое, моральный дух поднимается, что ты еще нужен, что ты нужен.
Акция необходима, чтобы молодое подрастающее поколение знало о героях, о тех, кто дал им солнце и победу. И, естественно, для того, чтобы люди помнили, помогали делами, помогали добрым словом. Для того, чтобы все-таки наше поколение не было безразлично к этим людям. Рэспубліканская акцыя «Тут жыве ветэран, дзякуй за перамогу» фінішуе до 9 мая. Прымеркаваная яна до 75-й гадавіны з пачатку Вялікай Адчыннай вайны. Арганізатары і школьнікі наведаюць кожнага сведку ваенных падзей. Старт году культуры, дадзены на Віцебшчыне прадстаўнікі галіны, сабраліся на выніковую калегію, адзначылі лепшыя установы, узнагародзілі таленавітую моладзь, абмеркавалі культурныя планы. Сімволіку юбілейнага 25-га міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску прадставілі на гэтым тыдні. У яе аснове беларускі арнамент і сцягі краін-удзельніц форуму. Квест у Віцебскай ратушы, баль закаханых, філарманічны канцэрт, лав-паці і творчая пляцоўка па вырабе валянцінак. Віцебск адзначае Дзень святого Валянціна, свята ўсіх закаханых. Проехаць по старой звычцы. У Віцебску зменена арганізацыя дарожнага руху на перакрыжаванні вуліцы Петрусяброўкі і Маскоўскага праспекту. Звязана гэта ў першую чаргу з мадэрнізацыяй падземнага пешаходнага пераходу. Яго часткова закрылі. Цяпер на перакрыжаванні дарог з'явіліся новыя светлафоры для пешаходаў, а для вадзіцеляў перанесены знакі «Стоп». Аднак далёка не ўсе аўтааматары звяртаюць увагу на такія новаўвядзенні. У выніку пешаходам даводзіцца лавіраваць у потоку аўтотранспарту. В связи с этими неблагоприятными, будем говорить, дорожными условиями создаются предпосылки к совершению дорожных происшествий. Основывается это на том, что водители не замечают дорожные знаки, а пешеходы движутся хаотично вокруг данных автомобилей. Выходят на проезжую часть, но ввиду того, что еще зимние условия, то это очень влияет на сложившуюся ситуацию на дороге. Как таковых аварий здесь в этой связи не было. Вот, были только мелкие дорожно-транспортные происшествия, которые, в основном из-за несоблюдения дистанции, а с пострадавшими здесь не было. Вырашыць праблему магло б нанясенне разметкі, аднак маляваць зебру ў сённяшніх умовах надвор'я нельга. Спецыялісты тлумачаць, па тэхнічных нарматывах тэмпература паветра для гэтага павінна быць больш +8. Таму Дзяржаўтаінспекцыя яшчэ раз звяртае ўвагу ўсіх удзельнікаў дарожнага руху і просіць быць асабліва пільнымі пры праездзе перакрыжавання вуліцы Петрусяброўкі з Маскоўскім праспектам. Тым часам у Полацку патруляваць вуліцы разам з супрацоўнікамі Дзяржаўтаінспекцыі будуць дзяўчаты. Тут створаныя першыя ў Беларусі дзявочыя атрады аховы правапарадку. Зараз іх удзельніцы праходзяць спецыяльную падрыхтоўку і навучанне, а на першыя дзяжурствы выйдуць 20 лютага. Дзявочыя атрады налічваюць 50 чалавек. Створаныя яны на базе Полацкага медыцынскага каледжа і каледжа пры ВДУ імя Машэрава. Конечно, это не будет такое патрулирование серьезного города, как это с молодежным отрядом добровольной дружины мужчин, потому что там и специфика немножко другая. Но девушки будут будущие педагоги, будущие медики, им это поможет и для их личностного развития, но и также поможет достойно воспитать то поколение, которое они потом будут учить. Лепшых маладых памочнікаў міліцыі па выніках 2015 года узнагародзілі падчас урачыстасцяў ва ўпраўленні ўнутраных спраў. Пераможцы штогадовага конкурсу на лепшы моладзевы атрад аховы правапарадку атрымалі каштоўныя падарункі. А самыя актыўныя дружыннікі – рэкамендацыі ўпраўлення ўнутраных спраў для паступлення ва ўстановы адукацыі сілавых ведомстваў. Помощь огромная, как вообще общественности, а молодежных отрядов охраны правопорядка в первую очередь, потому что это подрастающее поколение, молодежь, они же идут в ногу со временем и личным примером показывают, в том числе и своим сверстникам, как необходимо себя вести, законопослушание. Они работают совместно с сотрудниками патрульно-постовой службы милиции. Порядка более 300 административных правонарушений только выявлено с их непосредственным участием и задокументировано. Усяго ў Віцебскай вобласці дзейнічаюць 124 моладзевыя атрады аховы правапарадку, якія налічваюць у сваіх шэрагах больш за 2000 чалавек. Гэта хлопцы і дзяўчаты з актыўнай грамадзянскай пазіцыяй, якія прымаюць удзел у праваахоўнай рабоце, а таксама ў рэалізацыі праектаў БРСМ. Атрады аховы правапарадку сталі адной з візітовак дзейнасці Рэспубліканскага саюза моладзі.
У тым, што дзяўчаты не горш за хлопцаў могуць ахоўваць правапарадак, упэўненыя не толькі полацкія міліцыянеры. Вячэрні ўбор і шпількі не перашкодзілі міліцыянеру атрада міліцыі асобага прызначэння Віцебска затрымаць хулігана эксгібіцыяніста. Дзяўчыну ў якасці чарговай ахвяры выбраў 44-гадовы жыхар абласнога цэнтра. Ноччу ён гуляў па горадзе ў пошуках задавальнення сваіх нездаровых схільнасцяў. Учынак зламысніка не застаўся беспакараным. Дзяўчына на абцасах змагла затрымаць сараматніка. Стоять, не двигаться! Мілавідная дзяўчына мадэльнага росту на татамі уложыць нават натрэніраванага мужчыну. Сяржант Ганна Полуэктава прыгажуня, выдатніца службы, а з нядаўняга часу яшчэ і мясцовая знакамітасць. Навіна пра тое, што яна не проста дала адпор, а і затрымала хулігана, самая папулярная сярод службоўцаў. Сустрэча адбылася познім вечарам. Да Ганны і яе сяброўкі падышоў незнаёмы мужчына без штаноў. У меня в голове начали всплывать ориентировки, которые нам доводили на инструктажах, фотороботы, которые я видела на доске. И я обратила внимание на то, что у него есть татуировка на руке. То есть то, что, в принципе, может быть, еще и послужило основополагающим фактором для задержания данного человека. Я начала с ним разговаривать, чтобы хоть как-то понять, куда он сейчас может быть направить, как-то, может быть, его словом задержать. Замест таго, каб закрычаць і спалохацца, дзяўчына патэлефанавала ў дзяжурную часць АМАП. Хуліган паспрабаваў збегчы. За ім на 10-сантиметровых абцасах рынулася Ганна. Бывали такие факты, когда сотрудники, находясь на выходном дне, задерживали воров, скажем так, которые совершали кражи где-то в магазинах или в каких-то торговых объектах. Последний факт сотрудница, когда проявила внимательность и бдительность вне службы. Падчас пагоні па цёмных завулках на дапамогу дзяўчыне прыйшлі двое хлопцаў. Яны збілі з ног уцекача. Нарад патрульна-паставой службы даставіў эксгібіцыяніста ў аддзяленне міліцыі. Выхадны дзень Ганны быў сапсаваны, затое службовы абавязак выкананы. Зламысніка прыгаварылі да 3 гадоў абмежавання волі за хуліганства. Супрацоўніцы АМАПа далі прэмію. А абутак на абцасах пасля начнога кросу прыйшлося здаць у рамонт. Вольга Шмаргун, Вольга Маслоўская, Александр Петровецкі. Навіны. Віцебск. Старт году культуры на Віцебшчыне далі на выніковай калегіі ўпраўлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі аблвыканкама. У абласной філармоніі падвялі вынікі работы ў мінулым годзе, узнагародзілі лепшых работнікаў з усіх рэгіёнаў прыдзення і падарылі ўдзельнікам лепшыя канцэртныя нумары прафесійных і самадзейных калектываў абласнога цэнтра. На ўрачыстай цырымоніі працаваў наш корэспандэнт Сергей Мисурагін. Культурная галіна на Віцебшчыне заўжды прадстаўлена вялікай колькасцю разнастайных імпрэз і цікавых праектаў. Фестывалі, выставы, музычныя конкурсы, навукова-практычныя конференции. Минулый год не стал выключением. Прежде всего, это мероприятия, которые были посвящены 70-летию Великой Победы. Это мероприятия, которые были связаны с участием творческих коллективов в избирательной кампании по выборам президента Республики Беларусь. Ну, конечно же, это был год молодежи, и все вот это вот соединение творческой активности наших коллективов, оно действительно обеспечило достойное участие и на уровне проведения областных мероприятий, и республиканских мероприятий. Сёлета арганізатары ўзнагароджвалі за высокія творчыя дасягненні работнікаў у 2 намінацыях. Гэта таленавітая моладзь і лепшыя установы культуры. І тут, што не пераможца, просто знаходка. У раённых бібліятэках, музеях, дамах культуры працуюць апантанныя людзі. Іх крэатыўныя праекты, арыгінальныя ідэі і прывабліваюць гледача. У нас проект, который так и называется «Среди книг» или «Уроки внеклассного чтения в библиотеке». Стараемся нетрадиционно подходить к своей работе, стараемся сформировать мнение у детей о том, что посещать библиотеку престижно, а читать книгу можно. Мы не статичное учреждение культуры, а мы социокультурный центр, где можно размышлять, встречаться, разговаривать о культурных ценностях, о ценностях человеческих сегодня. Мы не только делаем выставки, хотя это одно из самых главных направлений музея. Мы стараемся привлечь в музей тех, кто никогда бы не пришел к нам. Чым будзе адметнае жыццё Віцебшчыны сёлета? Па-першае, гэта правядзенне 25-га юбілейнага міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску. 30-гадовы юбілей адзначыць і беларускі тэатр «Лялька». І гэта далёка не ўсе праекты і планы, якія збіраюцца рэалізаваць. В 2016 году мы видим главную задачу – это экономного и рационального использования бюджетных средств, которые направлены
направлены на содержание учреждений культуры, продолжение оптимизации сети, создание новых учреждений культуры. Это прежде всего решение вопросов укрепления материальной базы, ну и, конечно же, творческие проекты. Год культуры на Віцебшчыне стартаваў. Наперадзе шмат праектаў, якія павінны не толькі захаваць самабытнасць беларускай культуры, але і абагаціць яе. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Год культуры самы час ацаніць патэнцыял самадзейных калектываў, якія існуюць у рэгіёне. Абласны агляд-конкурс самадзейных мастацкіх калектываў Прыдзьвінскага краю стартуе ў вобласці. Убачыць арыгінальныя нумары, адкрыць новыя імёны і таленты. Абласны агляд стане адборачным турам да рэспубліканскага конкурсу, які ладзіцца на працягу 6 месяцаў. Абласны фінал конкурсу самадзейных калектываў пройдзе ў маі ў Віцебску на сцэне летняга амфітэатра, а рэспубліканскі напрыканцы года запланавана правесці ў Мінску. Каля 2 десяткаў пачынаючых мастакоў, краязнаўцаў і фатографаў сабраў творчы чацвер у музычных гасцёўні Віцебска. Цэнтр сучаснага мастацтва ў год культуры вырашыў актывізаваць грамадскія і моладзевыя ініцыятывы, а лепшае з іх рэалізаваць у культурным жыцці горада. Мы спадзяемся, што творчы сфер стане таким пляцоўкай для самарэалізацыі, перш за ўсё моладзі, конечно, але ніякіх узроставых абмежаванняў няма, то есть любы актыўны гражданін можа далучыцца, прэзентаваць сваю ідэю і супольна з дзяржаўнымі установамі культуры рэалізаваць у рамках года культуры 2016 рэалізаваць свой праект. Кожную сустрэчу будзе прэзентавана адна ці две ініцыятывы, і мы можам абмеркаваць гэта, дадаць нейкія свае праўкі, дадаць свае нейкія парады, тому што мы запрашаем прадстаўнікоў дзяржаўных устаноў культуры, ўжо людзі вопытныя з досведам нейкім, больш арыентуюцца ў патрэбы горада таксама. І магчыма нават на месцы вырашыць, хто і калі будзе рэалізоўваць тую ці іншую падзею. У планах арганізатараў зрабіць сустрэчы падобнага фармату традыцыйнымі з лютага па май. Самыя цікавыя ініцыятывы будуць рэалізаваныя да канца года. Паэтычныя конкурсы, літаратурныя вечарыны і гульні, выставы і спектаклі такімі насычанымі выдаліся пушкінскія дні ў 3-й Віцебскай гімназіі, якая носіць імя вялікага рускага паэта. А завяршыліся яны традыцыйным свецкім балем. У эпоху высакародства і вытанчанасці манер акунулася Інна Кірыенкава. Шыкоўныя уборы ў стылі пушкінскай эпохі, дамы і кавалеры ў прадчуванні нечага таямнічага і высокага. 2 месяца усердных подготовок, репетиций танцев, заучивания слов. Мы, естественно, чувствуем какую-то свою ответственность большую за это мероприятие. Все-таки это как честь школы. Для 11-класницы Полины Мигалевич это уже 3-й баль. Однак выход у свет усё роўна хвалюючы, як упершыню. Сёлета ей давядзецца іграць эпізод расстання з каханым. Саму тему расставания и сценарий конкурсанты выбирали сами, но это должно было быть приближено к той эпохе. Это должно было быть либо стихотворение, либо проза, но с какими-то элементами современности, то есть либо мультимедийное сопровождение, либо видео, либо какая-то современная музыка. То есть мы совместили прошлую эпоху и нынешнюю эпоху. Это уже 5-й баль, які ладзіцца ў сценах гімназіі. Усе танцавальныя нумары навучэнцы рыхтавалі разам са сваімі настаўнікамі-харэографамі, як і музычнае афармленне. Нават выкарыстоўвалі жывую музыку, як гэта было ў пушкінскую эпоху. На баль завітаў і сам Пушкін са сваёй жонкай Наталі. Не просто было ужиться в эту роль, признается двойник поэта. Это на самом деле очень интересно. Ну да, были такие моменты, что пришлось как бы прочитать некоторые произведения. Но на самом деле жизнь Пушкина сама по себе захватывающая. Изъясниться красиво, изысканно в любви, но ввиду такого огромного количества зрителей, согласитесь, это не так легко. Станцевать вальс, полонез, другие бальные танцы действительно для современного человека тоже не настолько легко. И поэтому, безусловно, это стоило большого труда. Большасць конкурсантов бальный танец выконваюць упершыню, як і прызнаюцца ў каханні. Высокие чулыя словы, вытанчаныя манеры уласцівы толькі галантным кавалерам. О, как я счастлив, мой спаситель, блаженство светлое мое, мой нежный ангел-утешитель, любовным я горю огнем. Вы — воплощение благ небесных, что принесла эфира гладь. Позвольте, кончики прелестных, мне ваших пальцев целовать.
Такім чынам выхаванцы гімназіі вывучаюць багатую гісторыю культуры пушкінскай эпохі, выхоўваюцца на яе лепшых традыцыях і, галоўнае, вучацца быць годнымі людзьмі свайго часу. Інна Кірыенкава, Кірыл Кайзберг, навіны Віцебска. «Ствараю ад сэрца і душы». Под такой назвай у культурна-гістарычным комплексе «Золотое кольца» города Віцебска-Двіна адкрылася першая персанальная выстава Валянціны Сальнікавай. У экспазіцыі прадстаўлена больш за паўсотні вышываных ікон і карцін, выкананых у розных тэхніках. На прэзентацыі пабывала Тацяна Івановская. Колькі сябе памятае Валянціна Іосіфаўна, столькі яна вышывала. Спачатку назірала, як гэта робіць матуля, затым ужо сама упрыгожвала ўзорамі каўнерыкі і спадніцы для любых дачушак. Гэта чароўная праца заўсёды прыцягвала і заварожвала яе. Занимаюсь вышивкой давно. Есть даже вышивка здесь 50-х годов. Ну, потом как бы мода не ушла. Все отложили, работа, дети. Пошла на пенсию, я продолжила. И не могу и дня, чтобы хотя бы немножко не повышивать. Не 1 мільён клетачак вышыла Валянціна Іосіфаўна. Але каб угаварыць гэту вельмі сціплую жанчыну на вернісаж, яе сябрам па творчаму аб'яднанню «Культурная инициатива» спатрэбілася шмат намаганняў. Первоначально мы планировали сделать выставку вышитых икон, так как с 2004 года Валентина Иосифовна увлеклась этой темой. Но, наверное, когда первая выставка, автору очень хочется показать все, на что она способна, и что у нее накопилось за эти годы. Это не дзіўна, што творы Валянціны Сальнікавай прыйшліся ўсім даспадобы. Асабліва іх адзначылі іншыя майстрыхі, якія добра ведаюць цану гэтай руплівай справы. Такую работу сделала, это вдохновляет. Она в каждую работу внесла свою искринку, свое чуть-чуть кусочек сердца, души. И это вот все передается нам. Я очарована этой выставкой, поскольку работы очень сделаны качественно, чувствуются с душой, особенно иконы, которые несут свою определенную энергетику. Я хочу поздравить Валентину Сальникову с ее персональной выставкой и пожелать ей крепкого здоровья и творческих успехов. Наперадзе новыя ўзоры, цікавыя кампазіцыі. Хутчэй бы сваю утульную кватэрку да іголку ў рукі. Мітусня не для яе. Вось вышыванне – іншая справа. Гэта і асалода, і аддушына. Я блаженствую. Мне так хорошо. Я отвлекаюсь от всего. Я настроена только на вышивку. У экспазіцыі прадумана ўсё да дробязяў. І размяшчэнне твораў, і анатацыя, і рамы, і подпісы пад карцінамі. Усё стварае адзіны мастацкі вобраз. Дэманстравацца выстава Валянціны Сальнікавай будзе на працягу ўсяго лютага ў культурна-гістарычным комплексе «Золотое кольца» горада Віцебска-Двіна. Тацяна Івановская, Кірыл Кайзберг, навіны Віцебска. Фірменны стыль 25-го міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску прадставілі ў абласным цэнтры. Галоўны мастак-дызайнер Цэнтра культуры Віцебск Дар'я Волкова працавала над ім некалькі месяцаў. Пры гэтым галоўным было не паўтарыцца і перадаць своеасаблівую атмасферу юбілейнага свята. Лагатып форуму мастацтваў упрыгожыць беларускі арнамент і сцягі краін-удзельніц фестывалю. Базавым колерам па-ранейшаму застаецца сіні. Гэта колер валошкі, нязменнага сімвала славянскага базару в Витебску. Белый цвет, цвет логотипа, символизирует новизну, обновление, приход к чему-то новому, что есть в каждом фестивале. Сверкающие кристаллы, блестящие шары с традиционными белорусскими орнаментами, шары с флагами стран-участниц фестиваля, тех стран, которые участвовали в фестивале за все это время, за 25 лет, соединяются и притягиваются вместе в единое целое, планету-фестиваль, которая кружится в чистом и светлом июльском небе, даря радость встречи с искусством участникам и гостям фестиваля. Фірменная сімволіка форуму традыцыйна выкарыстоўваецца ў афармленні вонкавай рэкламы, сувенірнай прадукцыі, білетаў і дыпломаў. Юбілейны 25-й міжнародны фестываль мастацтва ў славянскі базар у Віцебску запланаваны на другую палову ліпеня. Пасля 10гадовага перапынку ў абласным цэнтры зноў з'явілася сучасная пляцоўка для більярднага спорту. Цяпер у Віцебску можна праводзіць не толькі гарадскія і абласныя турніры, а і рэспубліканскія спаборніцтвы. І што самае галоўнае, зноў пачала працаваць дзіцяча-юнацкая школа для заняткаў більярдам.
10 гадоў таму ў Віцебску рэгулярнымі трэніроўкамі з выездамі на спаборніцтве займалася каля 200 спартсменаў. У той час былі падрыхтаваны 6 майстроў спорту, 10 кандыдатаў у майстры і шмат першаразраднікаў. Віцебскі клуб станавіўся пераможцам рэспубліканскай лігі. Але потым у сілу розных абставін школа більярда закрылася, і прыхільнікі папулярнай гульні сталі кашаваць па розных гарадскіх пляцоўках. У гэтай сітуацыі весці трэніровачны працэс стала немагчыма. І вось зараз карысная справа зноў адраджаецца. Есть определенные трудности, поэтому говорить о каком-то развитии прямо сейчас не приходится, но я надеюсь, что с открытием нового клуба я, как председатель городской федерации, смогу в этом новом клубе наладить этот спортивный процесс и как-то его усилить и добиться тех результатов, которые мы раньше добивались. Мы обязательно возродим детскую школу по пулу, детскую школу по русскому бильярду. Ранее Витебская школа бильярда была укомплектована квалификованными тренерскими кадрами, и зараз ставка будет зроблена на своих мясцовых выхованцев. Майстры спорту Республики Беларусь, удельники чемпионатов Света и Европы засумовали по любимой справе и готовы с головой окунуться в работу. Мы дождались этого, теперь будем возобновлять тренировки, школы будут как же индивидуально, так и в группах занятия, дети, взрослые, девушки, женщины, чемпионаты Беларуси, также первые лиги, неофициальные коммерческие соревнования. Конечно, будем ездить, стараться, стремиться, играть, побеждать. На протягу года представники городской федерации плануют отразить городские турниры по бильярдном спорте. По их выникам будет сформирована команда с перспективных юнаков и девчонок для удела в чемпионате Республики Беларусь. За всеми новостями о наборе в детские группы, о наших мероприятиях, о наших соревнованиях можно следить на главном городском портале информационном. Там будет у нас страница своя, соответственно, и родители, и дети, и просто любители бильярдного спорта смогут посещать и смотреть. Дзіцяча-юнацкая школа по бильярде «Карамболь» разместилася ў адным з памяшканняў гасцініцы «Витебск». Сергей Мисурагин, Кирилл Казберг, Новины Витебск. Сергей Мисурагин уже у нашей студии и спешается познакомиться с спортивной афишей. Открытый чемпионат краины по дзюдо на призы президента Республики Беларусь. Чемпионат республики по легкой атлетицы на приз газеты «Спортивная панорама». Что еще чакае болельщиков на наступным тыдні? Прывітанне, Ольга. Тыдзень на тыдзень не прыходзіцца і знайсці залатую сярэдзіну вельмі складана. Наступны тыдзень проста перанасычаны спартыўнымі падзеямі. Усё ахапіць немагчыма, а таму засярожу ўвагу на галоўных падзеях, там, дзе нашы атлеты абавязкова могуць праявіць сябе і пачну з гульнявых відаў спорту. Волей календара на наступным тыдні нашы хакейныя і баскетбольная каманда згуляюць на выездзе. 18 лютага ХК «Витебск» памерацца сіламі з Гродзенскай лідай, а Новаполцкі «Хімік» з Капра экзаменуе «Дынамо» ў-20. А праз 2 дні віцеблян чакае візіт на берагі заходняга Буга, дзе яны памерацца сіламі з Брэстам, а «Хімік» высветліць адносіны з лідай. Нагадаю, што каманда абласнога цэнтра сёлета не змагла прабіцца ў плэй-офф, а таму будзем балець за новапалачан у барацьбе за медалі розыгрышу. Тым часам Віцебскі абласны баскетбольны клуб 20 і 21 лютага правядзе два спараныя паядынкі з камандай студэнтаў Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта. Пакуль падапечныя Руслана Байдакова аднаасобна ўзначальваюць турнірную табліцу ў падгрупе «Б». І толькі валейбольны клуб «Марка» ВДТУ на гэтым тыдні згуляе ў Віцебску. Сапернікам нашых землякоў будзе Гродзенскі легіён. Першая гульня пройдзе ў суботу 20 лютага у 18 гадзін. Паўторная сустрэча ў нядзелю ў 13:00. І ў працяг валейбольнай тэмы на гэтым тыдні стартуюць алімпійскія дні моладзі па валейболе. Дзявочы турнір прыме абласны цэнтр, а юнакі спрэчыць узнагароды ў Мінску. У Віцебску спаборніцтвы з 16 па 20 лютага прыме спартыўная зала з дзюшар нумар 4. А ў спорткомплексе «Камсамолец» тым часам будзе ладзіцца адкрыты абласны турнір па воднаму пола, прысвечаны Дню абаронцаў айчыны. І завяршу агляд анонсам рэспубліканскіх турніраў па самба і лёгкай атлетыцы. 11 лютага ў Мінску стартуе адкрыты чэмпіянат Беларусі па самба на прызы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Сталіца таксама прыме чэмпіянат краіны па лёгкай атлетыцы ў памяшканнях на прыз газеты «Спортивная панорама». На гэтых стартах наши земляки заўсёды прэтэндуюць на прызавыя месцы. І на гэтым, Ольга, у мяне ўсё. Развітваюся і адпраўляюся здымаць спартыўныя падзеі, якія будуць праходзіць у абласным цэнтры. Дзякуй, Сергей, а мы працягваем выпуск.
А на Расоншчыне кандыдат біялагічных навук гадуе воўка. Выхаванец не раз трапляў у аб'ектывы відэакамер буйнейшых тэлекампаній свету. Дзікі звер жыве поруч з чалавекам не адзін год. За гэты час узяць галоўны трафей кінаіндустрыі пакуль не ўдалося. Аднак слава аб мацёрай зорцы ўжо абляцела не адну краіну. Паглядзець на воўка прыязджаюць замежныя турысты. Віктор Праліч пра закадравае жыццё шэрай зоркі і беларускага даследчыка. Для звычайнага гараджаніна такая карціна, акрамя жаху, нічога не выклікала б. Шэры воўк, памянуўшы тэр, знешне нагадвае сабаку, аднак закладзены прыродай інстынкт драпежніка ніхто не адмяняў. Пры з'яўленні відэакамеры дзікі звер крыху нервуецца, аднак да такога яму не прывыкаць. Волки тут содержатся это не в качестве зоопарка, они выращены с младенческого возраста, то есть они практически ручные, они используются в первую очередь для съемок фильмов, документальных, природных, а с другой стороны для фотосъемки. То есть когда народ приезжает, туристы, то есть его можно брать с собой, этого волка, скажем так, следуя определенным правилам, его можно фотографировать не в вольере, как здесь, то есть в вольере, понятно, это неинтересно, а в природных условиях. Калісьці ваўкоў было 3, назіранне за імі стала для Дзмітры і эксперыментам і даследаваннем. З ваўкамі жыць, па-воўчы выць. Гэта ў прамым сэнсе. Але чалавеку без адамашненага сабрата воўка, сабакі, не абысціся. Амур – прадстаўнік арыстакратычнай пароды, але з мацёрам яго блізка не знаёміць. Сабака паляўнічы амаль штодзень суправаджае гаспадара, калі той выходзіць сачыць за цецерукамі. Гэта яшчэ адно захапленне Дзмітрыя. Сам жа гаспадар прызнаецца, што такі лад жыцця паспрыяў шчыльна заняцца і турыстычным бізнесам. Есть определенная программа, опять-таки, она зависит от сезона года, поскольку показ природы, он зависит, вы сами понимаете, от сезонности. То есть зимой можно одно показать, весной другое, летом третье. И 2 направления. Одно это посмотреть, так называемые, есть английское слово birdwatching, то есть наблюдение за птицами. И второе направление это фотосъемка. То есть люди с хорошими камерами приезжают и хотят снять определенный какой-то объект природный. То есть у нас рынок свой, конечно, какой-то есть, но он очень маленький и только-только начинает становиться. Исторически у меня так сложилось, что основные партнеры это Голландия и Великобритания. Вообще основной рынок, конечно, я имею в виду по массовости экотуризма, это Великобритания. Беларускі Шон Эліс сёння актыўна працуе і над навуковымі работамі. У планах Дзмітрыя рэалізацыя сумесных праектаў з еўрапейскімі партнёрамі. Віктор Праліч, Александр Петровецкі, навіны, Расонскі раён. Дзень святога Валянціна – свята закаханых ва ўсім свеце. Яно прыйшло ў Беларусь з-за мяжы, прыжылося і спраўляецца кожны год 14 лютага. Лічыцца, што Валянцінаў дзень існуе больш за 16 стагоддзяў. І гэта лепшы час для прызнання ў каханні рамантычных учынкаў, прапаноў рукі і сэрца. Віцебск – горад закаханых, упэўніўся Артур Смалякоў. Калісьці па гэтых вуліцах гулялі Ясенін і Дункан, а ў небе луналі шагалаўскія закаханыя. Вялікія мастакі стваралі тут знакамітыя палотны, а паэты чэрпалі натхнення. Гледзячы на стары горад з вышыні птушынага палёту, прызнаныя майстры называлі Віцебск маленькім Парыжам. З майстрамі не паспрачаешся. Падняцца на вежу гарадской ратушы ў дзень святога Валянціна – рамантычны момант для любой пары. А працягвае святочную рамантыку прагулка па месцах сустрэч Марка Шагала і Бэлы Розенфельд. Стаць Бэлай можа кожная. Незвычайны квест па месцах спаткання ў знакамітай пары арганізаваў краязнаўчы музей. Прыз для самых кемлівых – рамантычная вячэра. Человек, который покупает вот такую маршрутную карту, он путешествует, совершает логически выстроенное путешествие по городу, ищет места, объекты, достопримечательности, которые здесь указываются, должен найти эти места и сфотографироваться в этом месте, то есть сделать фотоотчет, чтобы потом нам представить для проверки. Селфі са святочнага квеста для закаханых, латарэйныя квіткі, а прызы чакаюць закаханых у ратушы. Гарадская ратуша не адзіны прыстанак паўночных рамантыкаў. Побач Пушкінскі мост праз Віцьбу. Менавіта тут маладыя клянуцца адзін аднаму ў вечным каханні. Потым вешаюць на парэнчы замок з імёнамі, а ключ топяць у рацэ.
Праз мост нявесту нясуць на руках. Калі не ступіце кроку, за мужам будзе як за каменнай сцяной. Да шуму і мітусні маладых гараджане прывыклі. Закаханым у Віцебску дазволена многае. Вось і знак на пешаходцы ў цэнтры горада папярэджвае толькі для картэжаў з маладымі. Каля аблвыканкама ў іх самае папулярнае месца для фотасесій. 60 гадоў таму аб фотасесіі сям'я Янушкоўскіх і не марыла. Затое сёлета падчас брыльянтавага вяселля у Эдуарда і Тамары ўсё адбылося. Секрет их кахання просты. Любить и уважать друг друга. Все, и прощать ошибки, которые были у меня, у нее друг друга. И поэтому получается такая взаимность, что мы протопали 60 лет вместе. Пацалункі, клятвы вернасці і романтычная музыка. Свой падарунак закаханым падрыхтавала і Віцебская абласная філармонія. Мясцовыя салісты заўсёды гатовы спяваць пра самае цудоўнае пачуццё. На День всех влюбленных всегда стараемся какой-то сюрприз преподнести, какой-то подарок. И именно в этот день хочется концерт сделать максимально теплым. Ведь любовь, она во всем, она растворена во всем мире. Со всех сторон, со всех ракурсов стараемся это все рассмотреть и говорим о том, что любовь – это здорово. Валянцінкі звычайны падарунак, вячэра пры свечках, романтычнае завяршэнне дня. З гэтымі традыцыямі ў дзень закаханых даўно звыкліся. І няхай пра подзвіг святога Валянціна сёння мала хто ўспамінае, гістарычная падаплёка не гэтак важная, калі свята дорыць любоў і цяпло. Артур Смалякоў, Дмітрий Котаў, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. І ў святы, у будні усмешкі і добрыя словы будуць не лішнімі, а для прызнанняў і прыемных сюрпрызаў не патрэбная асаблівая нагода. Гэта можна зрабіць і ў самы звычайны дзень. Галоўнае ад душы. Гэта была інфармацыйная праграма 7 дзён. Вынікі наступнага тыдня будзем падводзіць разам у нядзелю. Убачымся.